Мяне зваць Ганна Смілевіч. Я была адлічана з другога курса журфака БДУ у гэтым годзе. Афіцыйнай прычынай майго адлічэння стала няздача 3 экзаменаў на сесіі, што здарылася адразу пасля таго, як я стала кіраўніком моладзі БНФ. На працягу навучання на журфаку мне ніколі не было праблем з вучобай, і нават на другім курсе падчас лекцый, семінараў на мяне ніколі не ціснулі і не было ніякіх праблемаў. Аднак, як толькі мяне абралі кіраўніком моладзі БНФ, пасля таго, як гэта было асветлена паўсюль у сродках масавай інфармацыі, менавіта ўжо падчас сесіі на мяне пачаўся ціск з боку выкладчыкаў. Пачалося ўсё з таго, што я спачатку не здала адзін экзамен, потым другі, і ў выніку пасля нездачы 3-го экзамена мяне выключылі з універсітэта. Пасля ўсёй гэтай гісторыі з адлічэннем у хуткім часе ў інтэрнэце з'явілася інфармацыя пра маю залікоўку, пра мае адзнакі, пра маю паспяховасць ва ўніверсітэце ўвогуле. Зразумела, што я не была ідэальным студэнтам, але ідэальных студэнтаў амаль не існуе, і весь гэты булінг у мой бок я лічу даволі беспадстаўным, таму што я лічу, што мае веды былі дастатковымі для таго, каб атрымаць станоўчую адзнаку, якой было дастаткова для таго, каб працягнуць навучанне. Таму што шмат якія людзі, яны адказвалі нават горш, чым я, пры гэтым заставаліся вучыцца. У некаторых было і па 4 пераздачы, ім давалі шанец пераздаць у той час, як мне з 3 пераздачамі не дазволілі гэтага. Падчас сесіі перыядычна ўзнікалі такія даволі сумнеўныя моманты, як размовы з выкладчыкамі пра кадэбістаў, якія нібыта цікавіліся маёй дзейнасцю, пра тое, як мне казалі, што я займаюся не тым, чым трэба, замест таго, каб вучыцца, пры гэтым канкрэтна не называючы, што яны маюць на ўвазе. Пыталі маё меркаванне і маё стаўленне да БРСМ, да камуністычнай партыі Беларусі, і пыталі таксама, ці я нейкім чынам, нейкае дачыненне маю да апазіцыйнай дзейнасці і ў тым ліку да партыі БНФ. Я ўпэўнена, што калі верыць таму, што ў Беларусі існуе сапраўдная дэмакратыя, то студэнты павінны мець права выказваць сваё меркаванне, выказваць сваю думку, а таксама займацца грамадскай дзейнасцю, калі яны гэтага жадаюць. І пры гэтым, каб не было ніякіх наступстваў, пры гэтым яны не павінны цярпець ціск з боку навучальных устаноў, і пры гэтым яны павінны мець права атрымоўваць адукацыю і працаваць без ніякіх наступстваў. На дадзены момант я не магу атрымаць адукацыю ў Беларусі, але з'язджаць на доўгі тэрмін адсюль я таксама не жадаю. Таму адзіным выйсцем для мяне з'яўляецца завочнае навучанне, і дадзены праект гэта добры шанец для мяне атрымаць адукацыю і пры гэтым застацца на радзіме і працягнуць сваю грамадскую дзейнасць.